Мінулыя стагоддзі пакінулі шмат помнікаў на тэрыторыі нашай краіны. Яны, маўклівыя сведкі даўніны, захоўваюць памяць аб далёкіх часах беларускай гісторыі. Працяглы час даследаваннем старажытнага манументальнага дойлідства Беларусі займаецца Тамара Габрусь, доктар мастацтвазнаўства, член-карэспандэнт Беларускай акадэміі архітэктуры, вядучы навуковы супрацоўнік Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Тамара Габрусь нарадзілася ў Мінску. У 1968 годзе яна скончыла архітэктурнае аддзяленне будаўнічага факультэта Беларускага політэхнічнага інстытута. Працоўную дзейнасць пачала ў інстытуце Белпрампраект. У 1970 годзе Тамара Габрусь паступіла ў аспірантуру пры інстытуце мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору Акадэміі навук БССР. Пасля яе заканчэння працавала архітэктарам-рэстаўратарам у спецыяльных навукова-рэстаўрацыйных вытворчых майстэрнях Міністэрства культуры БССР. Была навуковым рэдактарам па архітэктуры у выдавецтве «Беларуская савецкая энцыклапедыя», выконвала абавязкі загадчыка рэдакцыі культуры і мастацтва. З 1980 года Тамара Габрусь старшы навуковы супрацоўнік, а з 2003 года вядучы навуковы супрацоўнік Інстытута мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору імя Кандрата Крапівы, дзе даследуе мастацтвазнаўчыя праблемы беларускага дойлідства эпохі феадалізму, мураваную сакральную архітэктуру і манументальнае мастацтва беларускага барока. Выдатны беларускі пісьменнік Уладзімір Караткевіч сцвярджаў, што культура неаддзельная частка памяці, звяно, якое яднае мінулае, сённяшняе і будучае. Калі гэтае звяно знікае, тады распадаецца ланцуг жыцця і гінуць чалавек, народ, дзяржава. Архітэктура – важны кампанент культуры, універсальны сродак па заваяванні і засваенні чалавекам прасторы з мэтай супрацьстаяць прыродным і сацыяльным катаклізмам, стварэнне штучнага асяроддзя для бытавання соцыуму на розных гістарычных этапах у розных прыродна-кліматычных умовах. Яна нібыта спрасоўвае розныя вектары часу ў адзіным матэрыяльным артэфакце. У беларускай культурнай спадчыне адным з галоўных носьбітаў этнічнай традыцыі бясспрэчна з'яўляецца драўлянае дойлідства, роўнага якому па мастацкіх якасцях цяжка знайсці. Новая грунтоўная праца Тамары Габрусь «Драўлянае хрысціянскае храмабудаўніцтва Беларусі» пабачыла свет у 2020 годзе у выдавецтве «Беларуская навука». 318 старонак кнігі, багата ілюстраваныя фотаздымкамі розных гадоў, малюнкамі Напалеона Орды, Дмітрыя Струкава, Язэпа Драздовіча, архіўнымі чарцяжамі. У кнізе ёсць аўтарскае прысвячэнне краіне дойлідаў. Тое, што Беларусь краіна выдатных дойлідаў, на працягу ўжо многіх гадоў і сцвярджае аўтар. Першая частка пачынаецца раздзелам «Гісторыя вывучэння беларускага хрысціянскага дойлідства» у кантэксце еўрапейскага архітэктуразнаўства, у якім прааналізавана шмат гістарычных крыніцаў, паказаны складаныя шляхі назапашвання ведаў пра беларускае самабытнае, традыцыйнае і прафесійнае сакральнае і не толькі дойлідства. Гэты раздзел будзе цікавы і карысны ўсім, хто цікавіцца гісторыяй беларускай культуры. Прыемна, што ў агульны набытак ведаў пра беларускае дойлідства значны ўнёсак зрабілі і нашыя сучаснікі, найперш супрацоўнікі НАН Беларусі. У падсумаванні раздзела аўтарка паставіла сабе мэтаю шматбакова раскрыць самабытныя рысы драўлянага хрысціянскага дойлідства Беларусі, аб'ектыўна адлюстраваць глыбіннае жыццё традыцыі і прычыны яе заняпаду. Дзеля дасягнення мэты Тамара Габрусь прыцягвала як існуючыя архітэктурныя помнікі, так і вядомыя паводле дакументальных архіўных крыніцаў. Ёю выяўлены рэгрэс нацыянальных традыцый драўлянага дойлідства ў Беларусі ў часы Расійскай імперыі
савецкага перыяду і постсавецкага часу, адлюстраваныя мажлівасці творчага выкарыстання будаўнічых традыцый у сучасным сакральным будаўніцтве. У раздзеле «Канструктыўныя, эстэтычныя і семантычныя характарыстыкі беларускага драўлянага сакральнага дойлідства» Тамара Габрусь акцэнтуе ўвагу на цеснай натуральнай сувязі жыцця нашых продкаў з прыродаю, з лесам, дрэвам, драўнінаю як выдатным будаўнічым матэрыялам, з якога і развілося майстэрства дойлідства, што натхніла паэта Рыгора Барадуліна назваць нашу краіну дойліднай Беларуссю. Аўтарка слушна лічыць навукова некарэктным падзел усёй сукупнасці помнікаў беларускага драўлянага сакральнага дойлідства па канфесійным прынцыпе на каталіцкія і праваслаўныя, што практыкуецца і цяпер, у выніку чаго поўнасцю ігнаруюцца найбольш пашыраныя ў той час 17-18 стагоддзі уніяцкія храмы. Ужо на ранніх гістарычных этапах, піша аўтар, звыклыя для этнічнага эстэтычнага густу архітэктурна-мастацкія формы і канструкцыйныя прыёмы перайшлі з беларускага народнага драўлянага дойлідства ў прафесійную, мураваную, манументальную архітэктуру нашага сярэдневякоўя і паўплывалі на фарміраванне самабытнай архітэктонікі храмаў мясцовай готыкі, рэнесансу і асабліва барокка. Аўтарка прыйшла да высновы, што да канца 16 стагоддзя і пачатку эпохі барока асноўныя архітэктурныя прыёмы беларускага драўлянага дойлідства змяняліся вельмі мала і павольна. Пра старажытнасць тэхнічных прыёмаў у будаўніцтве сведчаць і іх агульныя назвы як у нас, так і суседзяў. Напрыклад, баня, гранёны купал, банька, гранёная галоўка, прычолак, ніжняя частка вальмы, скарб ці замок, спосаб злучэння зрубаў у вуглах, уоба, уохраб і іншыя. У архіўных дакументах пра беларускія драўляныя храмы шмат тэрмінаў польскага, украінскага і нямецкага паходжання. Напрыклад, дах, рум, ліхтарня, ланцуг, філёнга, вальма, габель і іншыя. Даследчыца тлумачыць, што тэрміны вальма, вальмавы дах паходзяць ад нямецкага слова «стог сена», што кроквенная канструкцыя дахаў, якая складаецца з нахіленых крокваў, вертыкальных апораў і падкосаў, а таксама з асноўнай апорнай бэлькі, мауэрлата, відавочна прыйшлі ў будаўніцтва Вялікага княства Літоўскага з Нямецчыны. Даследчыца адзначае таксама цікавы тэхнічны прыём – будаўніцтва ў стоўб, што перагукваецца з аналагічным тэхнічным прыёмам у дойлідаў Скандынавіі. Раздзел «Матрычныя архетипы традыцыйнага драўлянага храмабудаўніцтва Беларусі» ахоплівае пытанні глыбінна-архітэктурныя, паказваюць іх у гістарычным развіцці. Ужо ў старажытных інвентарах і візітах драўляных храмаў выдзяляюцца аднавосевыя, у аснове клецевыя, адна-, двух- і трохзрубавыя. І двухвосевыя, крыжовыя, чатырох- і пяцізрубавыя архітэктанічныя структуры, якія даследчыкі адносяць да матрычных архетипаў усходнеславянскага драўлянага дойлідства. Цэрквы другога матрычнага архетипа, крыжовыя, абавязкова маюць дзве узаемаперпендыкулярныя плоскасці сіметрыі, агульныя для некалькіх зрубаў, арыентаваных па чатырох баках свету. Характэрнай адметнасцю драўлянага сакральнага дойлідства Вялікага княства Літоўскага з'яўляецца наяўнасць яшчэ аднаго матрычнага архетипа храма – драўлянай базылікі. Цікавым і змястоўным з'яўляецца невялікі раздзел, пра што распавядаюць старажытныя графічныя крыніцы. Старажытныя выявы храмаў, чарцяжы і планы – усё гэта неацэнны пераканаўчы матэрыял для даследчыка нашай архітэктурнай спадчыны. У заключэнні «Жыццё і заняпад традыцыі»
Тамара Габрусь адзначае, што пасля скасавання уніі ў 1839 годзе і гвалтоўнага пераводу ў праваслаўе грэка-католікаў і іх храмаў, большасць храмаў у выніку перабудоваў страціла аўтэнтычныя рысы як у тэктоніцы, так і ў дэкаратыўным вырашэнні. Шмат знікла назаўсёды. І беларуская праваслаўная царква не задавальняла артадаксальнае маскоўскае праваслаўе, і многія архаічныя збудаванні траплялі пад перабудову ў псеўдарускім стылі. Драматычная гісторыя разбурэння адвечных традыцый у сакральнай беларускай архітэктуры паказана даследчыцай дакладна і дакументальна. Усім беларусам, незалежна ад іх прафесійнай падрыхтоўкі, было б цікава і карысна прачытаць гэтую вялікую кнігу, якая ўзнікла ў выніку вялікай працы, шчырых пошукаў, праўды, вялікай пашаны і любові да роднай спадчыны, да нашай самабытнай і цудоўнай культуры дойлідства.